І яны вядуць Інстаграм у вельмі своеасаблівы спосаб. У іх там некалькі вядоўцаў, некалькі блогераў і блогерак, якія як быццам бы яны блогеркі, яны са сваёй асобінкай, але яны ўсе займаюцца тым, што рэкламуюць усякія тавары і паслугі гродзенскія лакальныя і не вельмі лакальныя, больш глобальныя, вельмі своеасаблівым чынам, якія часу да часу выклікае спрэчныя эмоцыі. Асабліва ў нашых фемінісцкіх сэрцах. Менавіта. Вось, напрыклад, спадарня Ірына, мы з вамі сёння ўжо бачылі і пакажам яшчэ раз нашым гледачам, вось недзе тут будзе карціначка, як нашыя спадарні, дзве блогеркі са слівак Гродна, шукаюць сабе сувядоўца мужчыну. Вось, я проста нагадаю вам, як гэта выглядае. Прекрасна. Што хацелі сказаць аўтаркі, не вельмі зразумела, але Таму яны там напісалі вялікі пост. Так, яны напісалі вялікі пост, што там пра 40 котак, пра тое, што ім неабходны мужчына. Але мы бачым наступнае. Мы бачым дзвюх жанчын, якія трымаюць, значыць, і снімак з ультрагукавой дыягностыкі. І там відаць, што это цяжарнасць на такім добрым тэрміне ўжо. Так, і вось яны цалуюцца, быццам бы. І я проста хачу нагадаць, што... Пры гэтым шукаюць мужчыну. Так. Хіба яны разам цяжарныя гэтымі самымі 40 коткамі, которых хочуць ці баяцца займець.